Упершыню ў Віцебску на стадыёне цэнтральнага спартыўнага комплексу прайшла спартакіяда, прымеркаваная да стагоддзя міліцыі. У эстафеце прынялі ўдзел 9 каманд падраздзяленняў унутраных спраў. Як ладзілася спартыўнае мерапрыемства і хто перамог, даведаўся наш карэспандэнт Сергей Мисурагин. Пачаліся спаборніцтвы з паказальных выступленняў міліцейскага спецназа. Людзі ў масках прадэманстравалі прыёмы рукапашнага бою і валоданне халоднай зброяй. Адрэналіну дабавілі і скачкі з парашутам майстроў спорту віцебскага аэраклуба. Адным словам, да арганізацыі спартакіяды падышлі грунтоўна, каб гэты старт надоўга застаўся ў памяці праваахоўнікаў. Я думаю, это станет доброй традицией. Формат, конечно, мы немножко изменим, постараемся привлечь к нашему спортивному празднику как больше горожан города Витебска, чтобы они посмотрели и знали, кто защищает и обеспечивает порядок на улицах города Витебска. Открыл эстафету начальник управления внутренних справ облвыканкама Иван Кубраков. Я назначу, что занятки спортом одна з важных часток професійнай падрыхтоўкі міліцыянераў. Каб добра выконваць свае абавязкі, кожны супрацоўнік павінен быць фізічна развіты і загартаваны. Заданні, падрыхтаваныя для спаборніцтваў, якраз і пацвердзілі наяўнасць гэтых якасцяў у праваахоўнікаў. Задачами данного мероприятия является, конечно, повышение уровня профессионализма сотрудников органов внутренних дел, потому что 6 этапов, которые будет включать в себя эстафета, будет включать владение табельным оружием, оказание первой доврачебной помощи медицинской. Это силовая подготовка, это стрельба из пневматической винтовки. В общем-то, это взаимовыручка, это силовая поддержка, это психологическая подготовка. В общем-то, все самые лучшие качества, которые присутствуют у сотрудников органов внутренних дел, и человеческие качества, все будут проявляться именно здесь. У выніку самай падрыхтаванай і згуртаванай стала каманда атрада міліцыі асобага прызначэння. Другое месца на рахунку супрацоўнікаў Полацкага раённага аддзела ўнутраных спраў, а замкнулі прызавую тройку міліцыянеры першамайскага аддзела горада Віцебска. Падобныя старты для супрацоўнікаў праваахоўных органаў плануюць зрабіць традыцыйнымі. І калі ў гэтай эстафеце ўдзельнічала толькі частка віцебскага гарнізона, то ў наступным годзе колькасць удзельнікаў плануецца павялічыць. Сергей Мисурагин, Станислав Дудин, навіны Віцебска.